Добрый дзень! Вас вітае працавітая, дамавітая і вельмі прыгожая дзяўчынка Елізавета з вёскі Барздоўка. Толькі ў нашай вёсцы есть музей гісторыі роднай вёскі, кіраўніком якога з'яўляецца Пішонкі Валерый Георгіевич. Наведаць наш унікальны музей мы запрашаем па трох прычынах. Гэта адзіны музей у рэгіёне, які распавядае пра гісторыю роднай вёскі і яе знакамітых людзей. Толькі ў нашым музеі вы пабачыце цікавейшыя экспанаты, якія не сустрэнеце ў іншых музеях. По заканчэнні экскурсіі вы можете набыць у падарунак кнігі, якія распавядаюць пра адметнасці нашага краю, напісаныя кіраўніком музея Валерыем Георгіевичем Пічонкім. Добрый дзень, паважаныя сябры! Мяне завуць Кашталёва Елізавета, вучаніца 8 класа Барздоўскай сярэдняй школы, экскурсавод школьнага музею гісторыі роднай вёскі. Прывітанне вам ад барздоўцаў, ладных дзевак і слаўных хлопцаў. Па-сяброўскі мы вас вітаем, у госці ўсіх шчыра запрашаем. Пра сябе мы яшчэ распавядаем, дзе жывём, чаго добрага маем, бавім вольныя чым гадзіны, амаль пачнем мы самую даўніну. Вось уже болей 300 гадоў між шырокіх прыгожых палёў паабапал шашоша горкі размясцілася вёска Барздоўка. Працякала тут рэчка руплівая, прыгажуня крапівінка мілая, а вакол веляканы лясы гаманілі ва ўсе галасы. Вечарамі пры свеце лучыны, вырабляючы цуда тканіны, дзелкі песні бацькоў спявалі, мову матчыну не забывалі. Тут жылі працавітыя людзі, кожны з нас пра іх помніць будзе, і ў музеі пра іх гаворку нашы вучні вядуць нетаропка. Шмат гадоў з той пары прылецела, наша рэчка зусім абмялела, а пра продкаў ужо памяць глыбей, з кожным днём яна ўсё даражэй. А музей наш вельмі багаты, мае больш за 500 экспанатаў, ад цякеры каменнага веку да сучасных прылад чалавека. У куту старажытны абраз, ён даўно ўжо з'явіўся ў нас, на гарышчы у хаце старой выпадкова быў знойдзены зімой. Гісторыя роднай вёскі змяшчае прылады сядзібы барздоўскага края, ступа, маслабойка, дзяжа, лапата, без іх не ўяўлялася кожная хата. Вось тут ручнікі і абрусы, вынікі працы сям'і беларусаў. Каб такую красу атрымаць, трэба было шмат працаваць. Жылі продкі зусім не ў раскошы. Каб набыць хоць нейкія грошы, на кірмашы яны гандлявалі, там свае вырабы і прадавалі. У 1929 годзе на агульным сялянскім сходзе у калгас усе дружна ўступілі, вялікі крок наперад зрабілі. Стала вёска квітнець, ажываць, стала разам лягчэй працаваць. Ды падкасіла людзей навіна, чорнаю хмарай навісла вайна. Ураз апусцелі вясковыя хаты, усе мужыкі падаліся ў салдаты, не вярнуліся з тых баёў больш за сотні бацькоў і сыноў. Дзеці салдат прынялі эстафету, вялі барацьбу на каўказскіх палетках. У бітвах за хлеб не шукалі спакою, лепшы з іх стаў нават героем. Былыя вучні барздоўскай школы усе рэспубліцы нашы вядомы. Тут і Фірсін, Каплун, Шарснёў, Сідарэнка, Шутур, Кухцянкоў. Музей наш гісторыі роднага краю заўсёды ўсіх гасцінна сустракае. Калі вам цікава дазнацца пра гэта, прачытайце ў розных газетах. Усе гэтыя звесткі змяшчаюць якраз пра школьны музей свой мясцовы расказ. І цяпер нам ёсць чым ганарыцца. І не рвёмся мы дужа ў сталіцу. Параслі нашы тут карані, дык куды ж мы ад роднай зямлі? У кожнага агеньчык ёсць у сэрцы, і праз цемру і туманы скрозь, што асвятляе шлях. У кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца, і што б у жыцці не адбылось, яно не пра... Запрашаем усіх наведаць на школьны музей не толькі жыхароў Ашчаншчыны, але і экскурсантаў нашай шаноўнай паўночнай сталіцы Віцебска. Наш музей знаходзіцца ў вёсцы Барздоўка, тэлефон якой 54 42 31.